Вітаю усіх! Сёння мы будем записывать наш ролик напередадні великой гістарычнай даты. 80-годдя са дня перамогі над нямецкай фашысцкай Германіяй. Я здымаю шапку перад тымі людзьмі, якія прынеслі нам свабоду і далі магчымасць жыць у вольнай квітнеючай краіне. На вялікі жаль, іх уже практычна нікога не засталося ў жывых. Бо самому малодшаму воіну, якога прызывалі на фронт, быў 1926 год. То бок, ім павінна быць ужо 100 гадоў. І мне вельмі сумна, што знаходзяцца некаторыя людзі, якім на той час было па 3, па 4 гады, якія цяпер сябе выдаюць за ветэранаў. Я вспамінаю размову з бацькам, які таксама быў удзельнікам вайны, які вызваляў Прагу, штурмаваў Берлін. І вось ён мне мала што казаў праз вайну. Я цяпер разумею чаму, таму што тая боль, якая была ў яго ў сэрцы, засталася з ім, з якой ён пашоў на той свет. Таму я хочу вам прачытаць вось вершык на тэму «Боль вайны» называецца. Сустрэлі учора дружбакі. Ну як жывеш? Ці пішаш? Пішу, ды сумныя радкі трывожаць сэрца ніж. Чаму вось так? Дзе гумар твой? Табе ад нас заўвага. Са словаў бацькі бачу бой. Вясна, Берлін і Прага. Ну што ж ты сум з вайны зрабіў? Каму яму здалася? Пішы вось так, як немцаў біў калісьці цёркін Вася. Не магу так параўнаць. Не маю весялосці, там сваякі ў зямлі ляжаць у вечнай маладосці. Сыноў забрала ад бацькоў у росцвіце ды ў сіле, забіла, закапала ў роў у брацкай той магіле. Братамі сталі тут яны вясной у 45-м з гэтай жудаснай вайны, а іх чакалі хаты. Загінулі тады ў баі за родную старонку. На 2 хлапцоў з маёй сям'і прыслалі пахаронкі. Вайна мяняла твар не раз, сапраўдная і ў прэсе, хто на штыкі ішоў за нас, а хто пры штабе ў крэсле. Прынесла гора шмат яна, святкуем перамогу, вайне заплочана спаўна, не знай на нас дарогу. Вось, дарагія сябры, святкуйце эту великую дату, і каб ніколі слова «вайна» не гучала больш на нашай роднай зямельцы. Всяго добрага. До сустрэчы.